У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Учини мяне, Пане, приладаю Твайго спокою, каб нёс любоў туды, дзе пануе нянавісць, каб прабачаў там, дзе абражаюць, каб яднаў там, дзе сварка і звада, каб праўду казаў там, дзе ёсць фальш, каб нёс веру туды, дзе ёсць сумненне, каб абуджаў надзею там, дзе пануе роспач, каб распаліў святло там, дзе валадарыць цемра, каб нёс радасць туды, дзе турбуе неспакой. Учыні, каб не шукаў я суцяшэння, а суцяшаў іншых, каб не прагнуў разумення, але каб разумеў іншых, каб не шукаў любові да сябе, а любіў іншых. Бо той, хто дае, заўсёды атрымлівае. Хто не шукае свайго, той знаходзіць. Хто прабачае, таму будзе прабачана. Бо паміраючы, мы нараджаемся для жыцця вечнага. Амен. Збаўленыя праз надзею, маем на болджыках гэта, каб нам збаўленыя праз надзею, каб гэта нам успаміналася. І хочацца гэтай канферэнцыі пакіраваць у такі спосаб, што цяпер хвілінку, бо гэта першы пастой, агульна распавесці пра надзею і не заглыбляцца ў гісторыю, толькі абапіраючыся на Святое Пісанне. Хочацца таксама, каб мы праз гэтыя дні засяродзіліся, чым ёсць надзея, засяродзіліся над тым, для каго яна, каму яна патрэбная. Каб мы паглядзелі таксама, ці надзея гэта маці дурных, глупых, так як можна пачуць ад кагосьці, ці ёсць такі прыгожы заклік: Марыя, маці надзея, маці надзеі. І тут ужо гэта нам адкрывае, што можа нават забыць гэта, надзея маці глупых, нават выкінуць сабе з галавы. Мы вандруем, гэты год нам дадзены як год юбілейны, год надзеі, які нам даў спачылы папа Францішак. І ён не раз усклікаў пра тое, што сучасны чалавек, чаму ён гэты год юбілейны назваў пілігрымы надзеі, бо бачыў у сучасным чалавеку недахоп гэтай надзеі. Бо бачыў, што гэтая канапа, якую ён не раз узгадваў, яна кусіць. Сённяшні свет сучасны, ён кусіць ісці на прасткі, не выхіляцца, не вымагаць ад сябе, каб святы супакой. І тады, тады прасцей. Вось адмовіцца і не ісці, вось адказнасць не браць, тады прасцей. І спачылы папа Францішак адкрыў нам таксама перспектыву сёння, каб мы паглядзелі, як таксама папярэднія айцы святыя, як
святий Бенедикт XVI, як Ян Павел II глядзелі на надзею, як касцёл, які быў пераследаваны, як шмат святы Павел кажа пра надзею. І мы з'яўляемся пілігрымамі. Так отец святы Францішак назваў нас у гэтым годзе, і маем быць пілігрымамі надзеі. Цяпер мы сапраўды з'яўляемся пілігрымамі, ідзем у Буцлаў, ідзем да Марыі. І першы тэкст, які мне пра надзею пасля тэлефону з'явіўся, гэта прэфацыя. Прэфацыя гэта малітва у імшале, якая звязана з часткай эўхарыстычнай. І гэтая прэфацыя гучыць наступным чынам. Тое, што Ева страціла праз нявернасць, Марыя адзыскала праз веру і сталася для пілігрымуючага люду знакам суцяшэння і сапраўднай надзеі. Надзея, якая не пастыдзіць. Гэтае слово там ужытае таксама. Тое, што Ева страціла. І бачым, што гэта нас адносіць як бы да пачатку гісторыі збаўлення. Стварэнне Божае, якое было вельмі добрае, Ева атрымала ўсе патрэбныя ласкі, атрымала рай, але страціла. Ласку можна страціць. Але і гэта не канец, бо Марыя адзыскала праз веру і сталася нам, пілігрымуючым людзям, знакам суцяшэння і сапраўднай надзеі. У Святым Пісанні надзея і вера вельмі часта выкарыстоўваецца нават заменна. Слова вера і надзея, яны пераплятаюцца не раз. І надзея з'яўляецца зарукай. Мы будзем гэтыя тэксты узгадваць з вами праз гэтыя дні. Але гэтая зарука у арыгінальным тэксце гучыць як хіпастазія. Гэта азначае, такое складанае слово, але азначае, што гэта зарука, гэта частка Бога. Гэта Бог, які ўнутры нас, што гэта тое, што заложанае Богам ад самага пачатку. Вось чым ёсць надзея. І старажытны народ, выбраны народ, Ізраіль, яны надзею успрымалі як актыўнае чаканне на збаўленне. Яны атрымалі абяцанне, што будзеце вызваленыя. Яны былі вызваленыя. Але што прыйдзе збаўца, яны чакалі. І мала таго, далей чакаюць. Далей чакаюць у гэтай адкрытай надзеі. Але нам, як хрысціянам, трэба укерункаваць нашу надзею. Бо не раз самі давайте подумаем, чым для нас, для мяне асабіста можа быць надзея. Як бы яе акрэсліў? Першая думка, якая ўсплывае, можа трошку сябе
выдушить гэтую думку, якая ўсплывае. Надзея — гэта што? Гэта, мяркую, што часта гэта радасць, гэта вяселле не раз можа быць адчытвана ў такі спосаб, адчытана. Гэта пазітыў, гэта, каханыя, і ёсць небяспека, што ў такі спосаб можам глядзець на надзею. І можа не раз мы самі і духоўныя на пэўным этапе, узгадваючы можа і сваё ўласнае развіццё, што францішкане гэта тыя, хто нясе радасць, гэта такія, так, гэта радасць дасканалая, мы пра гэта калісьці размаўлялі з вамі, гаварылі, але гэта не пазітывізм, які сучасны свет не раз хоча і не раз нават мэтакіравана замяніць надзею на такі пазітывізм. І гэта не пазітывізм. Пра гэта мы пагаворым, які, як Бенедикт Отец святы Бенедикт XVI, як ён змагаўся супраць такога падыходу гледжання. І мала таго, як з ім змагаліся і забаранялі нават в семінарыях, універсітэтах ягоныя кнігі. Ён пісаў не раз балючую праўду. Пісаў хрысціянства ці неопаганства, ці неоязычнасць. Бо не раз гэта хрысціянства, якое можам бачыць, можа быць нейкім новым паганствам. І таму можам ісці у пілігрымцы і маліцца, каб... Гэта добра, што мы молімся аб штодзённых справах. Але, так як кажу, гэта, як мы, як хрысціяне, гэта трошачку мала. Калі я не малюся аб збаўленні, аб веры мацнейшай, каб я не саромеў веру, каб я не саромеў надзею, то гэта хрысціянства нашае такое сабе. Хай кожны падумае, ці на першым месцы маіх малітваў гэта мой стан. Я як отец Стэфан, як монах, як хрысціянин, як сын, як брат, як дядька, дзякуй Богу, недавно, як сястра, я як маці, як той, хто у парафіі удзельнічае ў адпаведных групах. Ці я малюся за свае групы, ці на першым месцы наша малітва гэта вось сёння прагучала. Маю надзею, што гэта не першая інтэнцыя на першым плане пра добрую машыну. Добра, што мы пра гэта молімся. Але каб мы засяродзіліся на якім гэта месцы. Бо ад гэтага абапіраецца нашая вера, надзея, любоў. Тры цноты тэалагічныя. Тэалагічныя. Надзея, якую мы разважаем, гэта не надзея гэтага свету.
надзея, якую нам дае Бог, якая не сароміць, якая сапраўдная, бо мы ўжо збаўлены надзеяй. Аднак надзея бачная – гэта не надзея. Бо калі хто бачыць, дык хіба спадзяецца хтосьці на тое, што бачыць? Ці можам спадзявацца на тое, што бачым? Ці можам спадзявацца на сяброўства, якое бачым? Можам. Але гэта хістка. Ці маем спадзявацца на гэтых дабротах, якія маем? Можам. Але гэта вельмі неглыбока. Калі на першы план адыходзяць спадзяванні, як кажа нам святы Павел у пасланні да рымлянаў, тэмат, які нам зададзены, што мы, ці можам мы спадзявацца на тое, што бачым? Святы Павел гаворыць гэта, здаецца, у такім тоне, які паказвае нам ягоную глыбіню, ягоную адданасць, і гаворыць да нас у такі спосаб, як да сваіх сыноў, як да сваіх вучняў. Ці вы так можаце спадзявацца на тое, што бачыце? Дазвольце напрыканцы гэтай канферэнцыі уводзінаў, каб гэты фрагмент, які толькі што пачулі, каб яго прачытаць, што перад гэтым святы Павел піша і пасля. Бо мяркую, што цяперашніх цярпенняў нельга параўноўваць з будучай славай, якая мае аб'явіцца ў нас. Бо ведаем, што ўсё стварэнне дагэтуль стогне і пакутуе супольна. Ды не толькі, але і мы самі, маючы пачатак духа, і мы ўнутры сябе уздыхаем, чакаючы усынаўлення, адкуплення цела нашага. Бо мы ўжо збаўлены надзеяй. Аднак надзея бачная – гэта не надзея. Бо калі хто бачыць, дык хіба спадзяецца хтосьці на тое, што бачыць? Калі, аднак, мы спадзяёмся на тое, каго не бачым, то з цярплівасцю чакаем. Падобна і дух успамагае нашай кволасці, бо мы не ведаем, пра што маліцца, як трэба, але сам дух заступаецца за нас у невымоўных уздыханнях. Збаўленыя праз надзею. Даражэнькія, маем такую ласку мець гэты дар разважання, гэтую трылогію у нашай пілігрымцы. Веру, любоў, цяпер надзею.
І гэта вера, любоў, надзея, гэта тое, што нам дадзена Богам. Тое, што ў нас заложана унутры ад пачатку. Тое, што з'яўляецца актыўным чаканнем, актыўнай любоўю, актыўнай верай. Не змарнуйма гэтага. Каб не пасароміць, бо так як надзея, яна сапраўдная, яна не сароміць. Таксама і мы, як хрысціяне, ідучы ў гэты свет, маем не сароміць нашай веры, нашай надзеі, нашай любові, якая нам зададзена і дадзена Богам. І нездарма пачаў я, бо я не хрыстусовец, кланяюся отцу Олегу, отцу Владимиру, могу смело сказать моим сябрам сапраўдным. Я францішканін, і таму пачаў з гэтай малітвы аб супакоі, бо так патрэбна ў сучасным свеце. Самі сябе накручваем не раз. Але гэта малітва аб супакоі святога Францішка. Про яго не раз мы таксама пачуем. Бо прыклад надзеі і ў яго капітальны. І апошняя гэтая малітва, якой мы распачалі, яна нам узгадвае Францішка, і там ёсць гэты заклік, каб мы няслі надзею туды, дзе роспач. Вось наше заданне. Не раз і мы можам сябе адчуваць у такой роспачы. Маеце права. І прыходзіць такі момант. Мы пра гэта таксама будзем гаварыць. Тое, што што з'яўляецца небяспекай надзеяй і што з'яўляецца лекам для надзей. І святы Францішак сёння гэты год юбілейны таксама для мяне, як для францішканіна, бо 800 год таму святы Францішак склаў малітву не гэтую, але пра гэта юбілей, каб падзяліцца ім. Маю 2 минутки, да? Гэтая малітва пра праслаўленне стварэння. Можа, хтосьці чуў, ведае. Я яе ператлумачу, я яе з сабой нават не браў, але на памяць яе не вучыў. Там змест вы ведаеце. Будь праслаўлены, пане, у браце Сонейку, у сястры Луне, у месяцы. Будь праслаўлены ў паветры, якое нас атуляе, дае нам подых свежасці. Будь праслаўлены ў вадзе пакорнай, чыстай. Будь праслаўлены у жывёле. Гэта стварэнне усяго сусвету. І напрыканцы Францішак кажа: будь праслаўлены, Божа, у сястры нашай смерці. Называе смерць сваёй сястрою. І менавіта гэтай малітве 800 год. Яна з'яўляецца у канонах класыкі стараітальянскай літаратуры. Яе ў школах не раз вывучаюць. І хацеў падзяліцца вось таксама гэтай малітвай святога Францішка, нашага заснавальніка. Дзякуй за увагу на сёння. Маю надзею, заўтра нічога, маю надзею, не перашкодзіць. І крочым далей у надзеі.